Призываю к социальной изоляции. Мы были социально изолированы до того, как это стало мейнстримом. Чувствую, как будто меня обратно запихали в этот шкаф. Як ЛГБТ-чалавеку мне неаднойчы даводзілася чуць ад гетэрасексуальных людзей фразы накшталт: «Дома яны няхай займаюцца чым заўгодна, мне ўсё роўна». Би и пансексуальные люди часто оказываются в ситуации глобального одиночества, потому что по факту в таких жизненных сценариях они не могут быть настоящими собой. Ідэя пра ізаляцыю лунала яшчэ тады, калі каранавіруса ў Беларусі не было. Мне падаецца, што выйсці з шафы — гэта не аднаразовае дзеянне, а працэс. Так склалася, што ты вымушаны пастаянна выходзіць з шафы. Гэта стамляе, раздражняе, вельмі злуе. Ізаляцыя пачынаецца, калі я выходжу са сваёй ідэнтычнасцю ў незнаную мне прастору. Што цікава, пачынаецца не толькі ізаляцыя, але і самаізаляцыя. Благодаря режиму самоизоляции многие поняли, насколько тяжело нам сидеть в шкафу. Представьте себе, что мы живем так все время. Мы выходим на улицу, и нам говорят одеть, допустим, маски и перчатки. Нам говорят одеться, как они хотят. Нам говорят одеться, как это нужно закону, вести себя так, как нужно, не выходить, когда это не разрешено. Мы живем так постоянно. Поверьте, это очень тяжело. Сейчас вы можете это проверить. Не делайте это с нами. Мы говорим об изоляции во время коронавируса, но транслюди изолированы вообще всегда. Они выбирают работу на удаленке, потому что боятся прийти на личное собеседование, после которого им сразу откажут. Они мало выходят на улицу, потому что не могут носить одежду, в которой им комфортно. Их просто побьют. И они тянут до последнего с обращением за медицинской помощью, потому что им придется опять разглашать свои паспортные данные, слушать хихиканье врачей, неуместные вопросы. У лютым, калі мы ўсе яшчэ маглі свабодна выходзіць на вуліцы, паціскаць адну аднаму руку і абдымацца, 52 тысячы беларускіх грамадзян выказалі за тое, каб увесці крымінальную адказнасць за адкрыты расповед ЛГБТ людзей пра сваё жыццё. У той час, калі захварэлыя на каранавірус у Беларусі яшчэ былі рэдкасцю, сацыяльная дыстанцыя ўжо існавала. І сёння я хачу сказаць, што я лесбіянка і мне не ўсё роўна. І я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе ўсім нам будзе не ўсё роўна. Без залежнасці ад нашай сексуальнасці альбо гендеру, альбо колеру скуры, наяўнасці ці адсутнасці інваліднасці, ВІЧ статуса і гэтак далей. Проста таму, што ўсе мы людзі. І нам усім вельмі хочацца быць шчаслівымі. То, как я живу сейчас, очень похоже на то время, когда я еще не был открытым по поводу своей гомосексуальности. И да, это было то время, когда у меня не было много друзей, и я много проводил времени дома. И, в общем-то, сейчас это очень похоже. То, в чем я сейчас нахожусь, оно очень похоже на это. И это, конечно, очень неприятно. Дык вось, сёння шмат хто з беларусаў вымушаны быць дома і займацца чым заўгодна, і не заўжды тымі рэчамі, якімі напраўдзе хочацца займацца. Напрыклад, думаць, дзе ўзяць грошы, бо звольнілі з працы і трэба плаціць па крэдытах. Або трэба даглядаць старых бацькоў, якія цяжка захварэлі. Або трэба выходзіць на парад, бо праца ёсць і вельмі не хочацца яе згубіць. І мне вельмі шкада, што так адбываецца. Я думаю, что очень многие бисексуальные и пансексуальные люди сталкиваются с социальной изоляцией из-за стирания нашего опыта. Из-за социального давления многие би и пан-люди оказываются в ситуациях, где наш опыт часто не принят и обесценен вопросами, например: «Так а кого же на самом деле ты любишь больше? Когда же эта странная фаза закончится?» Мне падаецца, што пандэмія можа навучыць нас паваге асабістых межаў. Калі табе нешта не падабаецца, ты не заўсёды можаш нешта з гэтым зрабіць. Калі ты не хочаш чытаць навіны пра ЛГБТ, не трэба прасіць улады пасадзіць нас у турму. Можна проста іх не чытаць. Са святам!